Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Христу! Вітаю вас! У студыі Павел Каралёў, і мы пачынаем чарговую серыю выпуска «Сябры Божай радасці». І гэтым разам мы будзем казаць буду распавядаць пра аднаго з цікавых герояў, якога прозвішча Манюшка. Але гэта не Станіслаў Манюшка, славуты кампазітар, а ягоны дзядзька Дамінік Манюшка. Адзначу, што пра нашага героя казалі наступнае, што пра яго распавядалі. Казалі: знакаміты грамадзянін, надзвычайны грамадзянін, чалавек выключнай дабрадзейнасці, вучонасці, любові да бацькаўшчыны. І казалі, што гэта сапраўды вялікая постаць. Значыцца, чалавек быў цікавы. Ёсць пра каго распавесці. І скажу, што ягонае жыццё варта экранізацыі. Можа быць, калісьці выйдзе некалі фільм пра Дамініка Манюшку. Бо ён шмат у чым апярэджваў сваю эпоху. Скажу, што хацеў бы падзякаваць за такія кансультацыі пры падрыхтоўцы гэтага выпуска. Хацеў бы падзякаваць Зміцеру Юркевічу, даследчыку, архівісту, Кацярыне Андрыеўскай, таксама, якая рупліва вывучае, захоўвае памяць пра род манюшак. І, канешне, Дамінік Манюшка – гэта асветнік, філантроп. Хто ж такі філантроп? Філантроп – гэта чалавек, які дапамагае бліжняму, які займаецца дабрачыннасцю, стварае ці то пэўныя арганізацыі, ці штосьці, каб палегчыць долю людзей, якія апынуліся ў складаных сітуацыях. І такім быў філантропам Дамінік Манюшка. Нарадзіўся ён у 1788 годзе ў славутых Смілавічах. Шмат хто вядомы са Смілавічаў, зорак нямала, і мастакі парыжскай школы пасля ўжо народзяцца некаторыя там, але наша ўвага да Дамініка Манюшкі. І, канешне, нарадзіўся ён, быў другім сынам Станіслава Манюшкі, гэта дзед кампазітара, і Ева з роду Вайніловічу. Я скажу, што бацька нашага героя Станіслаў Манюшка гэта быў вайсковы суддзя Вялікага княства Літоўскага, чалавек вельмі незвычайны, ажаніўся ён, калі яму было за 50 гадоў, і нарадзілася ў сям'і ажно, даследчыкі мяркуюць, 16 дзяцей. Канешне, не ўсе дзеці дажылі да паўналецця, але, тым не менш, нават калі было, мяркуецца, за 70 гадоў Станіславу Манюшку, то таксама нараджаліся дзеткі. Наш герой Дамінік Манюшка нарадзіўся ў 1788 годзе, быў другім сынам. І скажу, што браты нашага героя кожны чымсьці вызначыўся. Бо прыгадаем, што акурат Ігнат сфарміраваў у 1812 годзе такі другі 21 конны полк пры Напалеоне. Чэслаў Манюшка стаўся і мастаком, і бацькам кампазітара. Казімір – доктар права і даволі вядомы батанік. Александр – сябра таварыства віленскіх шубраўцаў, і да таго ж казалі, што ён вядомы меламан. Таму кожны брат вызначаўся, а наша ўвага да Дамініка Манюшкі, і скажу, што гэты чалавек быў ахрышчаны з 3 імёнамі. 6 жніўня таго 1788 года 3 імя. Дамінік Пётр Каятан. І, канешне, у Смілавічах, дзе адбыўся хрост, некалі знаходзіўся шыкоўны, прыгожы касцёл 18 стагоддзя. На жаль, гэты храм быў пасля ўжо разбураны ў 20 стагоддзі і не збярогся да нашага часу. Была ў нашага героя адметная адукацыя. Ён завяршыў Віленскі універсітэт, удзельнічаў у таварыстве шубраўцаў. Шубраўцы – гэта так літаральна прахвосты.
такое таварыства маладзёвае, асветніцкае, якое крытыкавала шляхту за іх такое вось уседазволенасць, выкрывала розныя хібы не толькі шляхты, але і святарства, якое таксама пэўныя хібы маглі быць. І ў гэтым таварыстве прымаў удзел наш герой. Таксама мяркуецца, што ён быў удзельнікам масонскай ложы і падтрымаў ужо паход Наполеона ў 1812 годзе, як немалая колькасць шляхты і таксама браты, таксама Даменіка Манюшкі падтрымалі гэты паход. І скажу, што чалавек быў назіральны, ён стараўся, рыхтаваўся да свайго служэння. Хоць гэта было служэнне не святарскае, але як ксёндз фактычна ён прымае цэлібат. Вось так азначаў Александр Ельскі, наш славуты даследчык, энцыклапедыст. Дарэчы, пра Александра Ельскага ёсць асобны выпуск, паглядзіце, гэта даволі цікава. І вось Александр Ельскі так казаў пра Даменіка Манюшку. Каб вызваліць народ ад гэтай страшнай нядолі і здзічэння, ён, Даменік, рыхтаваўся з глыбокай пашанай мысліцеля і нават ахвяруючы уласным шчасцем да такой ступені, што кахаючы з узаемнасцю прыгожую паненку Прушынскую, добраахвотна выбраў для сябе цэлібат. Чаму ж ён выбраў цэлібат фактычна? То даследчыкі мяркуюць, каб ніколі не спакусіцца выгадным жыццём, такім даволі спакойным, каб мець незалежнасць ад сям'і, ад хатніх справаў і каб увесь свой час прысвяціць паляпшэнню побыту сяляну. Дарэчы, Прушынскую, якую ён быў закаханы, даследчыкі мяркуюць, што гэта была адна з дачка Станіслава Прушынскага, які кіраваў у Лошыцы. Дарэчы, ужо пра ўнучку Прушынскага, пра Ганну Цюндзявіцкую, у нас ёсць таксама асобны выпуск, можете паглядзець, іх даволі цікавы. І, канешне, 10 дасягненняў Даменіка Манюшкі. Такіх дасягненняў больш, але я выбраў 10, каб мы маглі так усвядоміць, што ж гэта была за постаць. Першае. Ён скасаваў у сваіх маёнтках цялесныя пакаранні для сялянаў, бо тады былі такія пакаранні, што лупілі, білі. І устанавіў такія вясковыя суды з пакараннямі, але без прычынення, без прыніжэння чалавечай годнасці. Ён, другое дасягненне, адкрыў 2 школы для сельскіх вучняў, для хлопчыкаў і школа для дзяўчынак. Для дзяўчынак Пацічова такое месца, Смалявіцкі раён, і Радкоўшчына была школа для хлопчыкаў. Таму 2 школы. І, дарэчы, навучалі там паводле на той час вельмі новых такіх падыходаў. Гэта швейцарскага педагога, гуманіста Песталоці і таксама быў такі Ланкастер, англійскі педагог-наватар. Адзначу, што сярод падыходаў гэтых настаўнікаў было тое, што размаўляць з вучнем на роўных. І рознымі спосабамі, розным навучаннем, і фізічная пэўная праца, і адукацыя. Карацей, рознабаковая адукацыя давалася. Трэцяе. Гэта дасягненне Чэслава Манюшкі. Ён у гэтых школах не проста яны існавалі, але там было надзвычай шмат цікавых прадметаў. Я думаю, нават, можа, кожны з нас быў бы рады, калі б такая школа з такой палітрай разнастайнай. Што ж там выкладалі? Закон Божий, руская, польская мовы, арыфметыка, веды па тэхналогіі земляробства, садаводства, аграноміі, лесаводства, пчалаводства. Даваліся веды па пачатковай медыцыне, анатоміі і ветэрынарыі. Былі яшчэ каліграфія, чарчэнне, рукадзелля. Вучылі таксама гімнастыцы,
фельчарскай прафесіі, гаспадарству і розным практычным рамёствам, сталярнаму, вырабу кошыкаў, рымарскае майстэрства. Рымарская гэта такая вупраж для коняў, ну і скура, апрацоўка скуры. Вучылі вырабляць колы, многа іншае. Каб людзі, каб вучні і хлопцы і дзяўчаты маглі даць сабе раду ў жыцці. Ну і таксама дадаткова для здольных былі прадметы геаграфія, гісторыя, каморніцтва. Дзейнічала свая хімічная лабараторыя. Ну, шыкоўны набор прадметаў. Цікавы ёсць факт. Перад тым, як вучылі дзяцей пісаць, фактычна спачатку на жвіры, на песку, такімі палачкамі дзеці вучыліся пісаць, а пасля ўжо пёрамі на аркушах. Чацвёртае дасягненне Дамініка Манюшкі. Наступнае. Ён асабіста вёў розныя заняткі ў школе і падчас прагулак з дзецьмі. Фактычна ён быў настаўнікам асабіста сам. І так скажу, што падчас гэтых такіх паходаў, падчас гэтых урокаў ёсць успаміны, што ён шчодра распальваў вакол сябе святло думкі. І пятае дасягненне нашага героя. Для практычных заняткаў былі створаны некалькі плантацыяў лекавых раслінаў. Навучанне вялося на працягу 2 гадоў, а выдаткі на установу ішлі з арэнднай платы, якую ён атрымліваў ад сялян за зямлю. Ну, так было ўладкавана. Шостае дасягненне. Фактычна гэтыя школкі, гэтыя мясцінкі каля школ, гэта была своеасаблівая лабараторыя. Можна лічыць, што парк высокіх тэхналогій дзейнічаў тады менавіта у ягоным маёнтку. Бо ён, Манюшка, набываў і прывозіў розныя новыя інструменты і сельскагаспадарчыя машыны, і ўлетку дзеці маглі замацоўваць атрыманыя веды ўжо практычна, працуючы на такіх навінках і на ўласным і школьных падворках. Таксама 7-е дасягненне Дамініка Манюшкі, што ён раздаў зямлю сялянам. Мы ведаем, што прыгоннае права было адменена ў 1861 годзе, а ён яшчэ, лічыце, за 40 гадоў да таго, лічыцца 1821, прыкладна тады, аддаў зямлю сяляну. Гэта надзвычайнае дасягненне. 8-е дасягненне. Ён стварыў таксама шпіталь, хоць невялікі, але дзейнічаў хораша, і каля шпіталя была свая і аптэка. 9-е дасягненне. Велізарная бібліятэка ў яго знаходзілася, і таксама збор розных мапаў і глобусаў. Думаю, шкалярам было цікава гэтыя глобусы глядзець. Ну і таксама адзначым, што 10-е ён запрашаў розных, нават замежных спецыялістаў да сябе, спецыялістаў з іншых розных вялікіх гарадоў, і выхоўваў уласных такіх будучых спецыялістаў. І на могілках у Радкаўшчыне збераглося надмагілле Андрэя Кляніцкага. Ён быў спачатку вучнем, а пасля сам выкладаў у школе, таму свае кадры выхоўваліся. Ну і, канешне, скажу, што не так все проста было ў Дамініка Манюшкі, бо фактычна Александр Ельскі заўважаў, цытата: «Манюшка не карыстаўся павагай сярод сваіх, з яго ў голас смяяліся, прыпісваючы яму хлапаманію, бадай дзівацтва». І такое, ведаеце, спачуванне Дамінік Манюшка амаль ад нікога не атрымліваў, хіба ад гэтых сялянаў і ад іх дзяцей, а шляхта, арыстакраты, нават часам родныя людзі, блізкія, маглі яго і не падтрымліваць. А калі хто і падтрымліваў, то звычайна гэта такія былі мысліцелі, рамантыкі, якія не заўсёды мелі добрыя фінансы, каб дапамагчы. І вядома, што Дамінік Манюшка быў пад наглядам нават паліцыі, бо асоба была такая незвычайная. І з аднаго такога данесення, што занатавала паліцыя, адзначалася: Дамінік праслыў пазбаўленым глузду чалавекам, які вядзе дзіўны лад жыцця.
Але тым не менш ён так шчыра займаўся выхаваннем, як казалі, у такім добрым хрысціянскім духу. І самая важная падзея гэта сапраўды вызваленне сялянаў ад прыгону. Бо на той час, калі хто раптам у пачатку 19 стагоддзя, у першай палове вызваляў сваіх сялян ад прыгону, то яго часам родзічы лічылі за вар'ятам. За вар'ята і маглі пазбавіць маёмасці, уласнасці, каб ён, гэты чалавек, не кіраваў справамі. І такіх людзей часам вяшчалі такімі шаленцамі. І на сур'ёз. І, канешне, для таго, каб Дамініку Манюшку спраўдзіць свае задумы, патрэбна была і мужнасць, і такая вытрымка, і ўдача. І ў нейкім сэнсе гэта яму да пары да часу ўсё атрымлівалася. І сапраўды, самае важнае, што людзі і даследчыкі, і розныя ад міністэрства адукацыі адзначалі, розныя такія грамадства таго часу пачало заўважаць, што сяляне у маёнтках Дамініка Манюшкі яны вызначаюцца дасведчанасцю, сумленнасцю, працавітасцю і маральнасцю. Але, канешне, шмат было перашкодаў для такіх яскравых людзей, як Дамінік Манюшка, і ён фактычна з прычыны сваёй фенаменальнай шчодрасці, такой дабрачыннасці амаль страціў свае фінансы. І хоць многія здзіўляліся вось гэтым адукацыйным такой навізне, падыходам у маёнтках Манюшкі, але ўсё ж і казалі, што нават трэба пераймаць гэты досвед. Але ўсё ж у 1838 годзе было рэкамендавана гэтай школы зачыніць. І фактычна Дамінік Манюшка зведаў жыццё такое складанае, няпростае і ў нейкім сэнсе быў расчараваны ў сваіх надзеях і быў непрызнаны. І, канешне, хочацца сказаць пра мясціну, якая звязана найперш з родам Манюшак і таксама з Дамінікам Манюшкам наўпрост, гэта Радкаўшчына. Мясціна, якая знаходзіцца ў Смалевіцкім раёне, але яна недалёка і ад Чэрвеня, паблізу, так скажам. І там знаходзілася і такой сядзібны маёнтак, і школа была. І гэтыя такія лабараторыі, поле, дзе там апрацоўвалі на сучаснай тэхнікай над таго часу. І там яшчэ былі могілкі. І так сталася, што той вёскі фактычна зараз вёскі як такой амаль няма, і зберагліся могілкі. І там была шыкоўная капліца, пахавальня роду Манюшак, і выгляд яе проста надзвычай такі каларытны. І менавіта там быў пахаваны не Дамінік Манюшка, не ён, але былі пахаваны, даследчыкі мяркуюць, бацькі нашага кампазітара Станіслава Манюшкі. А гэта Чэслаў і Альжбета. Альжбета, дарэчы, з роду маджарскіх, ты самы маджарскі, які калісьці у нас з іх добрай такой лёгкай рукі з'явіліся слуцкія паясы. Так вось гэта Альжбета пахавана менавіта ў Радкаўшчыне на могілках, вось як і мяркуюць даследчыкі Чэслаў Манюшка. Бацькі кампазітара. Пахавана там і бабуля кампазітара, Ева, з роду Ваніловічаў. Лічыце, гэта мама нашага героя, мама Дамініка Манюшкі. І, канешне, сам Станіслав Манюшка быў у гэтых мясцінах і не раз бываў. І улічваючы, што там пахаваны ягоныя бацькі, то хочацца пачуць славутую музыку нашага кампазітара Станіслава Манюшку. Бо родны дзядзька гэтага кампазітара, гэта наш герой сёння, Дамінік Манюшка. Хочацца пачуць прыгожую музыку. І, канешне, зберагліся, хоць і не шмат, але прыгожыя выявы гэтага маёнтка Радкаўшчыны і таксама той капліцы.
Мясціны Дамініка Манюшкі хаваюць шмат сакрэту. Справа ў тым, што менш чым дзясятак год таму даследчык Ігор Гатальскі, руплівец, вельмі вядомы такі краязнавец, адзначыў, падказаў Зміцеру Юркевічу, даследчыку, што ў Радкаўшчыне каля дарогі ёсць камень, такі прысыпаны, але на гэтым камяні ёсць нейкі надпіс. Зміцер Юркевіч паехаў і фактычна з рупліўцамі ачысціў гэты камень, і гэта апынулася крэсла. Крэсла, якое, найверагодна, рабіў Дамінік Манюшка. І 1827 года гэтае крэсла, і там можна пасядзець. Напэўна, што і не раз і Дамінік Манюшка мог адпачыць, і ягоны племяннік Станіслаў Манюшка, кампазітар, таксама там бываў. А хто ведае, можа, акурат на гэтым крэсле Станіслаў Манюшка вось першыя свае музычныя кампазіцыі сачыняў. Так ці іначай, гэтае крэсла было адшуканае, там шмат надпісаў. Адзін з надпіс азначае «Прыходню спочні». І ініцыялы ДМ, Дамінік Манюшка. Гэты надпіс азначае, што мінак, які праходзіш побач, адпачні, засяродься, убач прыгажосць. І сёння гэтае крэсла знаходзіцца ў такім населеным пункце Алесіна. Гэта таксама Смалявіцкі раён. Там, дарэчы, у радочак ёсць ажно 3 камні, звязаныя з ушанаваннем роду Манюшак. Там велізарны камень ёсць, меншы, і вось гэты камень крэсла. І ушанаваны фактычна ў гэтых каменях Дамінік Манюшка. Таму хто будзе праязджаць у Смалявіцкім раёне, ці то каля Чэрвеня, славутага, вядомага, былога ігуменя, то абавязкова заедьце ў Алесіна і паглядзіце гэтыя камяні, дакраніцеся да гэтых камянёў. Можна нават прысесці, на крэсла. Я скажу, што, канешне, на жаль, імя нашага Дамініка Манюшкі, яно не так шырока вядома, бо ён пражыў немалое жыццё, але не надта і ўжо вялікае, бо толькі 60 гадоў пражыў. І на 61-м годзе жыцця ён ужо жыў у Мінску, і у той час, а это 1848 год, у Мінску лютавала халера, і ад яе раптоўна памірае Дамінік Манюшка. Даследчыкі мяркуюць, што гэта было 26 кастрычніка. Ва ўспамінах Чэслаў Манюшка, брат нашага героя, казаў, што гэта было 25 кастрычніка а 8 гадзіне раніцы, але так ці іначай у кастрычніку нашага героя пахаваюць на спецыяльных такіх халерных могілках. Гэта знакамітая парафія на Залатой Горцы, касцёл Святога Роха. І зараз помніка, на жаль, не збераглося, бо ў 20 стагоддзі, як гэтай надмагіллі выкідалі, вывозілі, нікога не хапіла імпэту, разумення зафіксаваць, дзе ж было магіла таго ж Дамініка Манюшкі. Але прыблізна вядома, што гэта было недзе за касцёлам, злева за касцёлам, дзе магілы памерлых ад халеры. І я скажу, што, канешне, па-добраму трэба ушанаваць памяць Дамініка Манюшкі. І такія ідэі ёсць. І ёсць спадзеў, што на Залатой Горцы будзе, можа, шыльда, а добра, каб была і шыльда, і помнік непасрэдна Дамініку Манюшку. У Радкаўшчыне таксама, дзе пахаваныя бацькі кампазітара Станіслава Манюшкі, то трэба таксама зрабіць інфармацыйны стэнд або валун аформіць з нейкім надпісам, каб было ясна, дзе былі гэтыя пахаванні. А самае яшчэ важнае і вельмі дарэчнае – гэта аднавіць капліцу у Радкаўшчыне, таму што капліца і з родам Манюшак звязаная. І вельмі верагодна, што
вось пад гэтай капліцай могуць быць пахавання роду Манюшак. І наш герой, які быў пры жыцці гнаны, з якога смяяліся ўслых, ён лічыў, што ягоная праца жыцця, яна не марная, і таму так прароча, можна лічыць, казаў, цытата: «Цяпер мяне не разумеюць, але прыйдзе час, калі захочуць адкапаць мае косці». Ну, каб вярталася памяць пра гэтага незвычайнага чалавеку. Бо і сяляне на Залатой Горцы паставілі такі камень, помнік ад удзячных сялянаў. Гэты камень таксама там быў. І хочацца завяршыць гэты выпуск цытаты Александра Ельскага, які ўжо даўні час казаў наступныя радкі пра шанавання Дамініка Манюшкі. Трэба, каб гэтыя словы спраўдзіліся ў наш час. Што казаў даследчык Александр Ельскі? Цытата: «Грамадскасць абавязана увекавечыць памяць надзвычайнага грамадзяніна, паставіўшы помнік, які адпавядаў бы яго заслугам». Я спадзяюся, што некалі будзе належна ўшанавана памяць Дамініка Манюшкі. Мы, ягонае імя, мінчукі, беларусы, ды не толькі мы, будзем ведаць, ну, не горш за імя ягонага племенніка, кампазітара Станіслава Манюшкі. Дзякуй вялікія за ўвагу. З Богам, да пабачэння. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.